О, не звертайте уваги на мой костюм. Это Мефистофель з оперы «Фауст». Одна з лепшых моих партий. Я со многими працаваў. З Шаляпіным, Тартаковым, Ліпінскай, але ніхто мяне так па-сапраўднаму не здзіўляў, як яна, моя вучаніца, моя лепшая вучаніца. Але досыць сантыментаў. Уверцюра! Оп! Ты ж моя кормуша. Что? Якая я тебе кормуша? Ну, чакай, ну ты ж спяваешь Ару Кармен. Ну, а коли казать ласкаво, дык ты кормуша, кормушенька. Ника! Не умеешь сказать комплименты? Дык лепей не пачинай. Ну, даруй. Ну, а? Ну, иди. Иди до своего Никандра, иди. Да я тебе не один раз сказала, коли репетуй, не чапай! Ну, Ларисочка, ну, жоночка ты моя коханая, якая тут может быть репетиция? Ну, это ж первый день отпочинку. Вырвались из этого тлумного Менску, все лето наше. Ну, ось. Сам сказал, усё лето наше. Тому отойди, поспеем. Ну, Ларисочка, ну... Да не дури ты мне головы! Дай спокой, иди самовар постав. Снедать хочется. Але ж у Менску было то самое. То у тебя отказный спектакль, то репетиция, то голова болит, то самовар поставил. Да хопить! Ну что хопить? Что хопить? Я, прокурор республики, а за власной жонкой не могу зладить. Ой, кто там еще? С самого ранку. Ну, Товарищ Александровская, ну, а хіба не бачите? это вам. Цікаво. Так. Что здарилося? Терміново викликають. 27 артистів з усяго Савецького Союзу поедуць у Франкфурт на майне, дзе будзе праходзіць міжнародная музычная выстава. І я у тым ліку. Гэта не жарт, ну. Мне загадано неоткладно доставить вас в Менск. Але ж чакай, это ж наш першы дзень адпачынку.
Нікуша, Нікуша, не сумуй. Яшчэ надпачуваемся. Твоя кармуша ляціць скараць Европу. Ты ж хоть опранися. Вяртайся. Буду тебе чакаць. Не самая моя любимая партия цара Египта з оперы «Гугеноты», але костюм элегантный, ці не так? Ой, бедный муж. Хотя не, маню. Прокурору мне ніколі не было шкада. Што яны маглі зразумець у такім ці не самым дасканалым музычным жанры, якім з'яўляецца опера? Мушу пагадзіцца з шаноўным прафесарам. Бедны муж. Ужо вельмі хутка галоўны пракурор Беларускай ССР Нікандр Восіпавіч Міхайлаў зразумеў, жонка яго цаніла перадусім толькі за тое, што ён умеў па-майстэрску ставіць самавар. Ларыса Пампеевна Александроўская нарадзілася 15 лютага 1902 года, памерла 23 траўня 1980. Першая зорка беларускай прафесійнай опернай сцэны. Народная артыстка БССР і СССР. Калі яна выходзіла на сцэну, нават яшчэ не пачынала спяваць, то ўся ўвага ўсё роўна была скіравана толькі на яе. Нястомна прапагандавала беларускую нацыянальную оперу і народную песню. З 51 па 60-е гады была галоўным рэжысёрам дзяржаўна-акадэмічнага вялікага тэатра БССР, дзе ўпершыню ва ўсім Саюзе ажыццявіла пастаноўку оперы Станіслава Манюшкі «Страшны двор». У сваіх самых вядомых партыях «Кармен», опера «Бізе» і «Алесі», аднайменная опера Ціхоцкага, імкнулася паказаць вобраз моцнай, харызматычнай прыгажунні, здольнай ствараць цуды і зачароўваць. Чэрвень 1927 года для Ларысы Александроўскай быў знакавы. Упершыню наша гераіня атрымала шанец паказаць Еўропе свой вялікі талент. У дзённіку яна запісала: «Міжнародная музычная выстава «Франкфурт на Майне». Дэвіз выставы «Песня і танец у жыцці народаў свету». Гэта было для мяне так нечакана, што я разгубілася. Не верылася, што гэта праўда. У Мінску Александроўскай сказалі: ад Беларусі ў Германію запрашаецца яна і цымбаліст-віртуоз Станіслаў Навіцкі. Ім трэба будзе выконваць беларускія народныя песні. Які выдатны пачатак! Пра падобнае можна было марыць толькі ў снах. Але у далейшым не ўсё дзеялася так ужо казачна. Пасля адносна бесклапотнай і па-моцартаўску лёгкай увертюры наступае драматычны першы акт. Не гультайничай. Ну, сама же захотела перед своими гастролями стать гнуткой бытая лань. Ну, давай так, спина ровная, тягни ножку. Ну? Ай, подорвешь! А ты не шкадуй себе. Вырашила стать международной зоркой, терпишь. Зараз у меня на шпагат сядешь. Ай, чакай! Ой, дай 5 хвилин передыхнуть. Гультайка. Что? Зайздрошчу табе. Вось жа каму шанцую. І мужа маеш. Не абы каго, а самога пракурора рэспублікі. І ў Еўропу паедзеш, дзе лепшыя мужчыны будуць валяцца ля тваіх ног. Абы што? Чаму абы што? Ты для іх станеш як фатальныя гераіні з твораў майго любімага Міхася Зарэцкага. Ой, абы што? Читай лепей Якуба Коласа. Пра зануду Лабановича? Фі. Глядзі. Новая повесть Міхася Зарэцкага. Голы звер. Тут яны такое вырабляюць. Асабліва цікавыя эпізоды, калі галоўная гераіня ў бардэлі загрыміравала сябе пад хлопчыка. Я пра гэта чуць нічога не хачу. Давай лепей займацца.
Не разумею, чаму ты робіш сябе манашку? Усё ж пры табе ёсць. Грудзі, ногі, вон тут і там цукерачка проста. Усе менскія мужчыны ад купала да чарвякова шалець, калі цябе ўбачыць. Ты ж могла б такія раманы круціць. А на што мне гэта? Ну як на што? Ведаеш, калі ў мяне няма яркай спапяляльнай ночы кахання, то назаўтра я адчуваю сябе засушаным, скручаным восеньскім лістом, які хутка рассыплецца ў які-небудзь момант. Нават танец лебедзя, які памірае, не станцуе. Але ж калі ўсю ноч спаць не дае мне які-небудзь голы звер. О, тады я здольная паказаць цуды балета. А ты кахаеш усіх гэтых сваіх голых звяроў? На што? Я імі наталяюся. Я один раз паспрабавала вось так наталіцца. І як? І ніяк. На раніцу ва мне ўсё сціснулася, як быццам душыла нешта ўнутры. Я спяваць не магла. Прафесор Цвяткоў быў настолькі незадаволены, што пагражаў выгнаць мяне з тэхнікума. Вось сустрэнеш у Берліне самога Макса Рейнхарда. Закахаеш у сябе і такую Крымхільду ў яго тэатры сыграеш. Лепш Кармен. Глядзі, як магу. Каб потым не казала, што я гультайка. Марылечка! Яна на самай справе Ларысачка. Але ў арыі Вольгі з оперы Драгомышскага «Русалка» так працягліва і прыгожа спявала. Вот так вот. Марылечка! Так что я теперь называю ее Марылечка. Профессор, вы меня прямо оглушили. Ой. Мне Василий Алексеевич рассказывал, что вы талантливая певица. Но вижу, акробатика вас привлекает больше. Ирма Петровна. А вы, прабачце, хто будзеце? Ірма Пятроўна Яўнзем. Нарадзілася 27 верасня 1897 года, памерла 17 красавіка 1975. Савецкая камерная спявачка, педагог. Збірала і спявала песні народаў Савецкага Саюзу. Яе талентам захапляўся Роман Ролан і Максим Горкі, адна з самых папулярных на той час вакалістак. Амаль усё сваё жыццё правяла ў Маскве. То буду я? Марылечка, Ирма Петровна, прадстаўніца расійскай дэлегацыі. І яна таксама едзе ў Франкфурт на Майне. У яе рэпертуары шмат беларускіх народных песень. И калі она доведалася, что и ты... Когда я только знала, что и вы будете исполнять песни моей любимой Беларуси, то мне стало любопытно. Но, насколько я понимаю, вы собираетесь удивлять европейскую публику не столько вокалом, сколько своей акробатикой. Ирма Петровна, Прошу прощения, не буду вам мешать. Была очень рада с вами познакомиться. Как вас там? Марылечка. Чаму ж знакамітая Ірма Яўнзем так пагардліва ставілася да нашай гераіні? Вось што пра гэта пісала сама Ларыса Пампеевна Александроўская ў 47 годзе ў сваіх успамінах. Яўнзем, выконваючы беларускія песні, не хацела мець маёй асобе прадстаўніцу рэспублікі. Тым больш, што песні нашы она выконвала эстрадна. Я ж іх спявала так, як моя бабуля, мама, як у вёсках, без эстрадных штукарстваў, якія вычвараюць сутнасць і змест песні. У яе ёсць чаму павучыцца. А я не сумняюся. Коза. А то. На наступны дзень Ларыса Александроўская паехала ў Маскву. На прэмію Луначарскага яна пазнаёмілася з савецкай дэлегацыяй. Па яе ўспамінах, заўсёды ўпэўненая ў сабе, я стала пачуваць сябе неякавата, калі даведалася, з якімі славутымі майстрамі буду выступаць.
Гэта былі знакамітыя ў Савецкім Саюзе артысты, выканаўца рускіх народных песень Ольга Кавалёва, камерны спявак бас Анатоль Далево, спявачка і піяністка Марыя Мірзоева і многія іншыя. На беларускім вакзале да Александроўскай падышоў малады чалавек. Ён захоплена на яе глядзеў, як бы імкнуўся штосьці сказаць, але не вымавіў ні слова. Станіслаў, вы ўвесь час на мяне глядзіце. Можа, вам трэба было становіцца не цымбалістам, а гіпнатызёрам? Даруйте. Мы с вами в Менску толком не познакомились. А я буду вашим аккомпаніатором. Професор Цвяткоў вас вельмі хваліў. Так хвалюче ехать представлять республику у буржуазной Европе. Угу. Лариса Помпеовна. Што, Станіслаў? А раптам не атрымаецца? А? Раптам мы не апраўдаем давер? Тады за нас яго з радасцю апраўдае Ірма Пятроўна. Ірма Пятроўна прыгожая. Так можа, вы да яе ў мяккі вагон перасядзеце? Там пра ўсё гэта ёй раскажаце. Спявачка. Але вы прыгажэй. Станіслаў, пачытайце лепш кніжку якую-небудзь. Дарэчы, навінка вам спадабаецца. О, і вы прыхільнік Зарэцкага. Божачкі. Нястрыманы эратызм прозы Міхася Зарэцкага, яго смелыя творы пра жанчын-вамп, якія самі ж гінулі ад уласных жарсцяў, успрымаліся Ларысай Пампеўнай як праява кепскага густу. Яна магла згадзіцца з Максімам Гарэцкім, які пісаў: «Міхась Зарэцкі паганяе за таннымі эфектамі, упадае ў мяшчанства, і яго героі падобныя да персанажаў крымінальных раманаў невысокай мастацкай якасці». Раптам Зарэцкі выдае такія фантастычныя, складаныя, супярэчлівыя вобразы, і ён не жахаецца гэтага ўсяго, а ён успрымае гэта як гульню, якую, вядома, вось там з гэтай умоўнай, не ведаю, хітрай загадкавай жанчыны ты заўсёды прайграеш, але цікава пайграць, і ён на гэтую гульню згаджаецца. І ў гэтым раптам гэтая проза яна становіцца звыш запатрабаванай сярод шырокіх колаў чытачоў. Марыячка, ты готовая? Нічога не забыла. Галоўнае, не хвалюйся, не бойся і памятай, это ці не самый твой адказны выступ. Ты тут представляешь молодую советскую Белорусскую республику. Ты тут и ёсць Беларусь. Василий Алексеевич. Все, не буду. Нічога не пераблытай. Спярша пяеш, як памерла матуля, затым польку Янку, потым ох-ти-мёх, і пад канец... Да я ўсё памятаю. Все, молчу. Какая публика, чудо! Профессор, а вы слышали мое пение? О, вы были цудоўныя, непаўторныя, незвычайныя. Куда мне до вашей ученицы-акробатки? Марычка, удачи. Стойте. Ну что вы как бабка, ну ей-богу, ну надо будет поставить. Что вы робите? Чапайте. Марылечка, нема часу на сцену. Боже ж. Ой. О,
Что, Марылечка, перенервничали. А вы бы колесо сделали? Или в присядку пустились? Немцы оценят. Они же у нас любят всякие экстравагантности. Ну что ж, придется спасать честь белорусского народа. Прошу простить нашу молодую певицу и позвольте я исполню то, что мне не получилось. Ох, темне Бог на болоте мох, хлопчик по дівчиночці 7 годов сон. Вы знаете, я успела полюбить нашу талантливую Маричку. Но то, что произошло, это же недопустимо. Это удар по престижу страны. И моя любимая Беларусь. Але ж, так, это прикро, вельми прикро. Марилечка, як ти могла? Як могла? Перахвалявалася, так? З ким не бывае. Памятаю, я колькі разоў правальваўся ў партыі Мефістофеля. Вось, дарэчы, у Франкфурце у 1908 годзе. Профессор. Все, молчу. Надо смотреть правде в глаза. Ваша талантливая ученица была попросту не готова к столь ответственной поездке. Мало того, слушая ее, я поняла, что, к большому сожалению, она попросту не понимает, как правильно петь белорусские народные песни. І як же їх треба співати? А у вас слишком архаичное исполнение. А сейчас это никому не нужно. Белорусская народная песня должна звучать современно. Современно не только по духу, но и по форме. Но эти ваши вышиваночки, прадедушкины старенькие цимбалы, конечно, простите, но сегодня это просто неуместно. Цимбалы нічога не вартыя? Гэта вы нічога не вартыя. Что сказали? Вы что, позволите себе, что при вас какой-то зеленый юнец оскорблял заслуженную артистку? Ирма Петровна, Станислав, Лариса, давайте не будем свариться. У самым цэнтры буржуазной Европы мы, як ніколі, павінны быць адзінай дружнай сям'ёй. Профессор, а на вашем бы месте я отправила бы этих молодых талантливых людей домой. И сделала бы это завтра же. Народные песни, что же делать? Могу исполнить я. Помогу, так сказать, братскому народу. Василь Алексеевич, я разумею, я поступила дрэнна, але ж дайте нам яшчэ один шанец. Завтра мы даем паўторны канцэрт у той же зале. Мы вас не подведем. Я надеюсь, вы не будете поддаваться на эту дешевую манипуляцию. Станислав, Марылечка, идите отсюль. Прогоняете? Так, прогоняю. Спать. Перед завтрашнім концертом вам треба як след выспаться. Дякую. Все, идите, досыть. Дякую. Идите. Не ожидала. Завтрашний провал будет целиком на вашей совести. Ох, темне Бог на болоте. Не тое. Усё не тое. Але што не тое? Вы бліскуча праспявалі? Абы што.
Абы што. Правільна казала гэтая змяя Ірма. Публіку трэба здзіўляць. Трэба здзіўляць. Толькі як? Але мы не клоуны. Мы сур'ёзны музыкі. Стась, ідзі спаць. Заўтра цяжкі дзень, а я тут яшчэ крыху пабуду, падумаю. Я не хочу спать. Я хочу разом с вами подумать. Стась, кому сказала? Першы акт, такі драматычны, падышоў да канца. У другім акце нашу гераіню чакае альбо поўная параза, альбо трыумф. Стась, усе цымбалісты такія упартыя. Я ж сказала, спаць. Гэта не Стась. А хто? Беларускі пісьменнік. Беларускі пісьменнік? У нашай дэлегацыі няма пісьменнікаў. Вы з гэтых эмігрантаў? Што вы? Я такі ж савецкі, як і вы. Заходзьце. Ваш твар мне знаёмы. Міхал Касянкоў. Прабачце, не чула. Псеўданім Міхась Зарэцкі. Гэта што, такі жарт? Міхась Зарэцкі. Нарадзіўся 20 лістапада 1901 года, загінуў 29 кастрычніка 1937. Беларускі паэт, перакладчык, крытык. Адзін з самых вядомых айчынных пісьменнікаў 20-30-х гадоў. У 26-27 годах рэдагаваў часопіс «Маладняк», у 27-м адзін з ініцыятараў утварэння літаб'яднання «Полымя». У сваіх апавяданнях, такіх як «Дзіўная», «Кветка пажоўклая», любіў паказваць энергічных жанчын-лідараў, якія напрыканцы твора амаль заўсёды псіхалагічна, а часцей фізічна гінуць. Нягледзячы на тое, што амаль усе яго апавяданні мелі трагедыйнае гучанне, імі зачытываліся камсамолцы і камсамолкі, паэты і празаікі, кнігі кралі з бібліятэк. Не, гэта не жарт. Усе нашы газеты пісалі, што 3 беларускія пісьменнікі, Міхась Зарэцкі, Зміцер Жалуновіч і Міхась Чарот адправіліся ў падарожжа па Еўропе. І так шчасліва супала, што мы з вамі аказаліся ў адным і тым жа горадзе і ў адзін час. Грэх было б не сустрэцца. Ці не так? Улетку 1927 года Міхась Зарэцкі разам з Цішкам Гартным і Міхасём Чаротам здзейснілі паездку па Еўропе, наведаўшы Латвію, Чэхаславакію, Францыю і Германію. Выбачайце за такі позні візіт, але пакуль я знайшоў ваш гатэль... Спадзяюся, вы не былі на сённяшнім канцэрце? Быў. Які сорам. Так, за такія спевы галавы мала адкруціць. Вы направду так лічыце? Ну, вядома. Так вычварыць народную песню. З такой тупой стараннасцю капіраваць усіх гэтых еўрапейскіх модных спявачак. Ну, пачакайце, я нікога не капіравала. Я вось слухаў і думаў, вось дакуль мы будзем жыць гэтым пазаддзям чужой культуры? Вось дакуль будзем збіраць з чужога стала гэтыя брудныя убогія аб'едкі? Я не збірала ніякіх аб'едкаў. А пры чым тут вы? Я кажу пра гэтую, якая выйшла пасля вас. Дарэчы, а чаму вы абарвалі вашу песню? Вы прыйшлі паздзеквацца? Не, я не думаў. Я хацеў сказаць, што вы мяне здзівілі. Чым жа? Ну, ведаеце, да сённяшняга дня жанчыны ў мяне выклікалі самыя розныя эмоцыі. Страх, шкадаванне, жарсць, каханне, злосць. Але сёння ж вы мяне здзівілі. Якім жа чынам?
Я чуў расчараванне. Якое милое прызнанне. Я бачыў вас у беларускім музычным тэхнікуме. Я дзівіўся вашай энергіі, імпэту. І сёння раптам нейкая напалоханая, няўпэўненая дзяўчынка, якую з лёгкасцю паклала на лапаткі іншая спявачка. І вы прыйшлі да мяне ўначы, каб гэта сказаць? Дзякуй. Магчыма, я падамся вам не толькі напалоханай, але яшчэ не выхаванай, бо папрашу вас адсюль. Як скажаце? Всё ўжо падрыхтавалі да ўцёкаў. Слухайце, якое вы маеце права? А я нават рады. Рады? Так. Я вось акурат шукаў сюжэт для сваёй новай аповесці. І вось ён. Таленавітая, эфектная, оперная беларуская спявачка прыязджае ў Франкфурт на Майне прадстаўляць нашу рэспубліку. Раптам на сцэне яна падаецца хваравітаму пачуццю страха і няўпэўненасці, кідае ўсё і ўначы ўцякае. Вы не напішаце гэтага. Напішу. Вы жартуеце. Выбачайце. Але калі я гавару пра літаратуру, я ніколі не жартую. Сёння ж, калі я вярнуся ў свой гатэль, адразу ж і вазьмуся. Вось толькі не ведаю, які фінал прыдумаць. Можа, кінуць оперную спявачку пад цягнік? Ці яе, прыняўшы за шпіёнку, заб'е памежнік? Які варыянт лепшы? Вы... Але і направду не буду вас мучыць. Вам же трэба адпачыць перад дарогай. Не разумею. Я забараняю. Чуеце? Забараняю. Калі вы не адмовіцеся ад сваёй вычварэнскай задумы, я вас... Што вы зробіце? Я вас чым-небудзь стукну! Вы пашкодзілі маю рабочую руку. Я папярэджвала. Я вас упершыню убачыў пару месяцаў таму назад. Заір Азгур зацягнуў мяне на ваш канцэрт. Азгур марыў зляпіць з вас Венеру і ўсё прыгаворваў, хто я такі, каб яна згадзілася. Да чаго вы мне гэта гаворыце? Я быў таксама зачараваны вамі. Перад вамі выступалі вельмі здольныя спявачкі, але калі выйшлі вы, калі вы пачалі выстукваць ваш жарсны рытм на канстаньетах, калі вы глядзелі спепяляльна ў залу, не то што ў Азгур, я быў п'яны вамі. Як вы танчылі, як спявалі, як вы пражывалі сцэну. Вы былі сапраўднай уладаркай гэтага вечара. А пасля, памятаеце, на стале стаялі свечкі, вы спявалі вашу знакамітую арыю, і раптам загарэлася ваша спадніца. І што вы рабілі? Я выхапіла ў хазе шаблю, заскочыла на стол, адрэзала шабляй частку спадніцы, кінула яе на твар хазе і пачала танцаваць на гэтым стале. І гэта было неверагодна. Вы, якая так жарсна спявае і адначасова танцуе, дэманструючы хараство вашых ножак. І небарака хазе з абрыўкам чырвонай спадніцы на твары. Многія падумалі тады, што так і было задумана. Ну, і хіба вы не разумееце, што рабіць? Стась! Соня, прачынайся! Ідзі сюды! Ёсць ідэя! Пачынаецца самы адказны, драматургічна востры трэці акт.
ці зможа Марылечка пераадолець нягоды, альбо ліхія абставіны задушаць яе талент, бытую Дэздэмону Атэла. Марылечка, як бы табе гэта сказаць, было прынята рашэнне, што замест цябе ўсё ж такі выступіць Ірма Пятроўна. Павер, я зрабіў ўсё, што мог, але нічого не поробіш. Что? Марылечка, а почему вы здесь? Я думала, вы давно уже на пути в свою родную Беларусь. Вы, наверное, пришли послушать, как я исполняю ваши песни. Заодно поучиться. Вы знаете, мне очень приятно. Только поспробуй. Извините. Только поспробуй выйти на сцену с моими песнями. А я пойду и поспробую. Это хулиганство! Учтите, я буду жаловаться. Молодчина. Стась, наш выход. Чаму ж мне не петь, чаму ж не гудеть, коли мою хаташцы панада кидеть, коли мою хаташцы панада кидеть, чаму ж мне не петь, чаму ж не гудеть, жучку на лычку, хатку стережеть, жучку на лычку, хатку стережеть, чаму ж мне не петь, чаму ж не гудеть, бурсучу под ловкою бульбочку грызеть, бурсучу под ловкою бульбочку грызеть. А я не сумняваўся ў вашай перамозе. Теперь вы уже не будете писать про меня свою оповесть? А я не збіраўся. Подманщик. Профессор Цвяткоў попросил меня вас натхніць. Я не мог ему адмовіць, бо мы з ім даўнія сябры. Мужчины. Самые подступные истоты на свете. О, так, так. І таму вы, у адрозненне ад вашай сяброўкі, балярыны Святланы, і не любіце заводзіць романы. Ну, у нас же с вами не роман. Не. Не. Фінал! Гэта быў першы міжнародны трыумф маёй Марылечкі. Мы настолькі спадабаліся нямецкай публіцы, што гастролі працягнуліся яшчэ на паўгады. І калі я нарэшце вярнулася ў Менск, то так сумавалася па сваім Нікандры, што ў нас быў цэлы месяц кахання. І ў хуткім часе нарадзіўся сын Игорь. Да, эта Марылечка еще та. Не ожидала. Она меня победила? Нет, что? Но как у нее это получилось? Против меня восстали все представители народов, включенных в делегацию. Видишь ли, я пою песни как-то не так. И вскоре мне пришлось покинуть делегацию, и гастроли продлились без меня. Скажу шчыра,
Я не быў вялікім прыхільнікам оперы, але Ларыса мяне зачаравала. Яна мне паказала, што можа існаваць і другі тып жанчын, якія могуць перамагаць, радавацца, кахаць. І пасля гэтага мне захацелася пісаць зусім іншую прозу. Для Ларысы Александроўскай гэта быў пачатак вялікага трыумфу. Гордая, арыстакратычна вытанчаная, яна была прыкладам таго, як можна пры любых абставінах застацца пераможцай. А наперадзе нас чакаюць сустрэчы з новымі героямі лабірынтаў беларускай культуры, у кожнага з якіх свая таямніца.